Як польскія палітыкі хлусяць пра польскае грамадзянства для замежнікаў? Разбіраемся. Ці сапраўды ў Польшчы прасцей за ўсё атрымаць грамадзянства? Параўноўваем з іншымі краінамі. А таксама эксперымент. Дэбаты за і супраць польскага грамадзянства для беларусаў. Гэта відэа з жывога запіса падкаста зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. А перед пачаткам запрашэнне на ноч музеяў. 16 траўня ўжо ў бліжэйшую суботу па ўсёй Польшчы адбудзецца ноч музеяў. Канешне, мы запрашаем да нашых сяброў у музей Полін. Калі яшчэ будзе магчымасць прыйсці ў такі прыгожы будынак ноччу. Праграма музея абяцае быць максімальна крутой. Важна, што ўсе падзеі бясплатныя, патрэбная толькі рэгістрацыя. Загадзя ці на месцы. І так, першая прапанова – гульня з элементамі РПГ, якая будзе праходзіць у прасторы музея. Тут акурат патрэбная рэгістрацыя, а гульня будзе на польскай мове. Спасылка ў апісанні пад гэтым відэа. Другая прапанова – гэта шпацыр на беларускай мове па офісных памяшканнях музея. Гэта сапраўды унікальная магчымасць, бо ў іншыя дні туды проста не пускаюць. Да таго ж, экскурсія будзе арганізавана людзьмі, якія самі там працуюць. Падрабязнасці таксама па спасылцы ў апісанні. І трэцяя прапанова, якой я калі шчыра вельмі зайздрошчу, бо не пападаю на яе. Пра тое, што яна для падлеткаў ад 14 до 19 гадоў, а мне ўжо крыху больш. Для падлеткаў музей прапануе спецыяльную начную праграму з магчымасцю застацца на начоўку і сняданак у музеі. Падлеткаў чакаюць майстар-класы, магчымасць пахадзіць па музеі з ліхтарыкамі, паказ фільма і сумесная вячэра. Зноў-такі, усё бясплатна, патрэбная толькі рэгістрацыя. Да сустрэчы, ноч музеяў. Першая тэма, ці варта агулам атрымліваць польскае грамадзянства. Вось такая нечаканая. З чаго яна нарадзілася? З таго, што неяк гэтая тэма ўсплыла, мы накаркалі, мы таксама выбачаемся. На гэты раз мы, не толькі я. Зноў польскія палітыкі кажуць, што польскае грамадзянства вельмі проста атрымаць. Дзякуй за гэты смех. Не так проста. Яны проста нарадзіліся, ім было проста. Вось. І мы вырашылі паразмаўляць пра гэта, паразвенчваць крыху міфы. То бок, а можа і сапраўды у Польшчы прасцей за ўсё ў Еўропе? Ну, можа. Такая думка ўзнікла. Участкі палітыкаў і участкі польскага грамадства сапраўды ёсць такое меркаванне. Вось мы сёння вырашылі разбурыць гэты міф. Паразмаўляем пра гэта, паразмаўляем агулам, што палітыкі кажуць пра атрыманне польскага грамадзянства, а потым падыскутуем. Гэта будзе крыху новы фармат, кароткі. Але мы будзем дыскутаваць, ці варта атрымліваць польскае грамадзянства. Рытарычная дыскусія без нас не атрымліваецца, як заўсёды. Польскія палітыкі проста кажуць, што можна лёгка атрымаць. Давай вось правядзем, каб было найбольш гаварліва, іх, собственно, хто выказваецца і што яны кажуць. Яны ж не проста кажуць, што вось за 3 гады атрымаюць усе, там ёсць весялей. Ну, агулам мы мелі надзею, што гэтая тэма сціхла, знікла і ўжо не будзе вяртацца, але, на жаль, яна ўсё ж такі вяртаецца. І ўсё ўказвае на тое, што збудзецца то, чаго мы сапраўды баяліся. Некалькі месяцаў таму мы казалі, што баімся вельмі моцна, што тэма грамадзянства станецца адной з асноўных тэмаў на наступных выбарах парламенцкіх, якія адбудуцца ў наступным годзе. Прыкладна ў кастрычніку яны павінна адбыцца. Та інфармацыя, якая ёсць на дадзены момант, указвае на тое, што ўрадавы праект закону аб грамадзянстве з'явіцца недзе напрыканцы года, пакуль яшчэ невядома калі. Даверу да словаў кагосьці ўвогуле з гэтага ўраду адносна нейкіх тэрмінаў у мяне ўжо няма ніякага. Бо яны часта кажуць, што вось праз 2 тыдні, праз месяц, праз 2 месяцы нешта з'явіцца, і пасля гэтага няма. Так? Вось. Ну, акрамя таго, як вы дакладна ведаеце, бо глядзіце наш падкаст, 3 тыдні таму Права і справядлівасць ізноўку выцягнула гэтую тэму, пры гэтым выцягнула вельмі гучна,
Ось, але гэта гучна трывала тыдзень. Ось, Я хотел сказать, что там нават флешмоб был, але так, не быў эксцент. нават флешмоб, дзе палітыкі права і справядлівасці посцілі ў тыктоку, у інстаграме розныя матэрыялы з хаштагам «Zero Tolerance». Так, ось, нуль талерантнасці ў стасунку да іншаземцаў. Пакуль што ўсё сціхла, але ідзе абмеркаванне гэтага праекту закона ў Сейме. Таму заахвочваю усіх вас, хто сёння тут з намі, і таксама заахвочваю усіх нашых гледачоў-глядачак. На старонцы Сейму Рэчы Паспалітай Польскай ёсць гэты законапраект, можна прыняць удзел у абмеркаванні. Калі ласка, калі захочаце нешта напісаць, то лепш стрымана і ветліва. І аргументавана, што таксама важна. Гэтае меркаванне сапраўднае, то бок гэта не тое, што вы проста пішаце недзе ў пустэчу свае меркавання. Не, яны збіраюцца, і некаторыя з іх пасля абмяркоўваюцца падчас паседжанняў камісій у Сейме, якія займаюцца разгляданнем законапраектаў, асабліва ў першым чытанні. Ось. Адразу скажу, што я ізноўку прытрымліваюся меркавання, што наконт гэтага законапраекту хвалявацца не трэба, ён дакладна не будзе прыняты. Ось, але проста тое, што права і справядлівасць другі раз пачынае жарсціць на гэтую тэму цягам колькі? Полугода, так? Ну, крыху больш за полугода. Ось, то гэта ўсё ж такі таксама сімптаматычна. Перад тым, як мы перайдзем да дакладных ужо выказванняў польскіх палітыкаў, я што таксама скажу, што ў гэтай дыскусіі, асабліва з правага боку, бо менавіта вось ты пытаўся мяне мінулым разам, а што з левакамі? Ось, мы там сёння пра іх яшчэ там будзем размаўляць. Ось, але ўсё ж такі з гэтай тэмай носяцца як з пісанай торбай менавіта правыя палітыкі. Ось, Бо яна пісаная? З пісанай торбай, дакладна. Вось, гэта пісаная торба права і справядлівасці, вось, яны з ёй носяцца, і там, на жаль, вельмі шмат хлусні, вельмі шмат непасрэднай маніпуляцый. Ось, мы сёння пакажам канкрэтныя прыклады гэтых маніпуляцый, ось, каб проста разбурыць гэты міф. Яны нават сам законапраект ад пачатку, ад першага абзаца збудавалі на хлусні. Пры гэтым хлусні адкрытая, якая лёгка чакаецца. Ось, ці яны думаюць проста, што іхнія выбаршчыкі такія ідыёты, што яны не могуць заглянуць, напрыклад, у інтэрнэт. Ось, тым больш, што зараз нават не трэба ўжо клацаць па клавіатуры, дастаткова зрабіць фатаграфію, укінуць гэта ў чат GPT, і ён тебе адкажа, ці гэта праўда, ці не, так? Ось. Таму будзем правяраць, так? Давай. Давярай, Го. але правярай. Карацей, з каго хацелася пачаць? Вось вы гэтага чалавека не ведаеце, у яго, але ён адзначыўся менавіта у праектах аб грамадзянстве. Ён двойчы быў менавіта лідарам той групы дэпутатаў права і справядлівасці, якія падавалі ў Сейм гэты злашчасны законапраект. Завуць гэтага чалавека Хрэняк. Ось, дэпутат Хрэняк. Дарэчы, ён вельмі мала вядомы палітык права і справядлівасці. Магчыма, вось ён вырашыў такім чынам збудаваць сабе дадатковы палітычны капітал. Ён быў на інтэрв'ю у радыё ВНЭТ, калі я добра памятаю. Ось, і там ён сказаў амаль што даслоўна, што у Польшчы патрэбны адзін з найкарацейшых перыядаў пражывання ў краіне перад атрыманнем грамадзянства. Адзін з найкарацейшых ва ўсёй Еўропе. Ось, таксама, акрамя Przemysława Czarnka, акрамя спадара Хрэняка, выказаўся таксама і, канешне, сам Przemysław Czarnek, ось, які 17 красавіка, калі ён абвесціў аб гэтым новым законапраекце, выступаў у гарадку Кэндзержын-Козля. Ось, там была ягоная прамова даўжынёй 1 гадзіну. Ось, я ахвяраваў 1 гадзіну свайго жыцця на тое, каб гэта паслухаць. Ось, і я запісаў сабе дакладную цытату Przemysława Czarnka. Яна гучыць так: «Не можа быць так, што нехта ледзьве прыехаў, не ведае польскай мовы, увогуле не ведае нашай гісторыі і атрымлівае польскае грамадзянства. Хопіць гэтага». Вось з такой цытатай Przemysław Czarnek прамаваў новы законапраект і намагаўся даказаць ягонаму электарату патэнцыяльнаму, які там быў на гэтай сустрэчы, што гэты законапраект жыццёва важны для кожнага паляка. А я б падзякуваў Przemysławu Czarnku за тое, што ён прамаўляў па-беларуску, ведаеш? Давайте похлопаем Przemysławu Czarnku.
Карацей, мы будзем яшчэ гэтую фразу зараз разбіраць, але я вам просто адразу скажу, што тут хлусня гэта кожнае слово. Давай, напэўна, яшчэ да вось гэтых каментароў, што яны так хутка разышліся, а потым флешмоб як бы згарнуўся назад. Наколькі агулам, перад тым, як мы перайдзем вось да факт-чекінгу вось гэтых прамоваў, наколькі мы мусім перажываць? Бо пад вот нашым гэтым выпускам з разборам было шмат каментароў, ну, окей, не шмат, в сэнсе же некалькі было каментароў пра тое, што всё, польская дзяржава вось з намі так робіць, з'язджаем. Тыпу, Польшча не настолькі крутая, каб уводзіць такія змены. Я не веру ў тое, што гэты законопроект трапляе ў шырокія масы, ён хутчэй трапляе менавіта ў іхні электарат. Вось, у іхні патэнцыйны электарат, які складае, там, скажу так, на адсотку, можа, 35. Вот, польскае грамадства. Яны выкарыстоўваюць ізноўку гэты наратыў толькі для таго, каб змагацца з Гжэгаджам Браўнам, ось, і канфедэрацыяй, нармальнай канфедэрацыяй Мэнсона і Босака. Што яны ўвогуле гэтым усім робяць? Па-першае, яны штучна ствараюць вось гэты наратыў і ствараюць меркаванне, што, па-першае, так яно і ёсць, што вось прыязджаюць нейкія ноунеймы, якія не ведаюць гісторыі, не ведаюць мовы, так і атрымліваюць польскае грамадзянства проста амаль што на мяжы. Ось, і мы ж ведаем, што гэта неправда. Таксама ствараецца вось гэта такі наратыў у грамадстве, што грамадзянства даюць абы каму без нейкага кантролю і патрабаванню. Так, вось грамадзянства як цукерак. Это вось таксама тая фраза, якая засталася яшчэ пасля прэзідэнцкіх выбараў. Пры гэтым зерне вось гэтай хлусні, якой яны карыстаюцца, яно трапляе на падатны грунт. Ось, бо ёсць ось пэўная частка грамадства, якая у сілу нейкай ігноранцыі, па-польску так кажуць, так, ось, не асабліва разбіраецца ў гэтых пытаннях. Ось, ну, насамрэч, мала хто разбіраецца так добра ў гэтых пытаннях. Я даказваў, што нават з усёй павагай, канешне, гаспадар прэзідэнт Рэчы-Паспалітай Караль Наўродскі увогуле не разумее гэтага пытання і працэсаў увогуле, як адбываецца атрыманне польскага грамадзянства. Магчыма, там амаль нікому і не падпісвае. Я хацеў сказаць, што агулам как бы і не павінны быццам бы моцна разбірацца. Так, конечно, не павінны. Калі ты кажаш пра выбаршчыкаў, ну да, і палітыкі гэтым карыстаюцца. І палітыкі гэтым карыстаюцца. Так, у выніку вось гэтае зерне трапляе на падатны грунт і пачынае каласіцца. Так? Ці трэба нам баяцца? Ось, добрае пытанне. Прыняцце гэтага законапраекту дакладна не, але ёсць адна небяспека. Ось, бо палітыкі на гэтай хлусні, будуючы вось такі, наратыў, так, пшэказ па-польску. Існуе пэўная рызыка, што вось гэты наратыў пачне, што ён выйдзе з-пад кантролю і пачне жыць сваім уласным жыццём. Прыкладаў далёка шукаць не трэба. Некалькі сустрэчаў таму я распавядаў, як стварыліся штучна антыеўрапейскія погляды ў Польшчы. Так? І, дарэчы, найвялікшая віна ў гэтым у правай справядлівасці менавіта. Ось яны увесь час гуляюцца ось на гэтай такой грані, так? Такі edge. Ось. І могуць проста загуляцца. Ось. І у выніку можа паўстаць такая сітуацыя, што іхнія патэнцыйныя выбаршчыкі, якія складаюць 1/3 польскага грамадства, пачнуць сапраўды так думаць. І, дарэчы, многія з іх дакладна ж так ужо і думаюць, на жаль. Наконт рэалізацыі законапраекту, вось цікавая рэч. Сёння, даслоўна, утрэце я наткнуўся на нейкі пост чалавека, які рэкламуе сябе як фінансавага аналітыка, аўдытара, то бок разумны чалавек у касцюмчыку. І гэты чалавек піша вялікі пост, што ў Польшчы прынялі законапраект. Пры гэтым гаворка ішла пра законапраект, які прыняў урад. То бок урад прыняў рашэнне накіраваць у Сейм законапраект. То бок у законапраекта ёсць яшчэ доўгая сцежка. Ён павінен прайсці Сейм, ён павінен прайсці праз Сенат, ён павінен патрапіць на стол гаспадара прэзідэнта. Ось гаспадар прэзідэнт кіне у рулетцы падпісваць ці не падпісваць. Ось, як звычайна. І ці гэта будзе ягоным 50-м вета ці не будзе. То бок закон фактычна яшчэ не прынят. Ось, і у мігранцкім асяроддзі, на жаль, вельмі часта ёсць такая памылка, так, што у СМІ патрапіла інфармацыя пра нейкі праект закону, а ўсе пачынаюць трубіць пра тое, што вось Польшча прыняла закон, хаця гэта далёка не так. Дарэчы, хачу тут абараніць мігранцкую супольнасць. Я перыядычна бачу в Твітары, як разганяюцца англамоўныя пасты
про тое, што ў Польшчы сем'і з 2 дзецьмі не плацяць падаткі. Так это была тэма паўгода таму, так вось бо Навроцкі падпісаў урачыста праект, прэзідэнцкі праект закону, які, канешне, не будзе прыняты Сеймам, бо гэта чысты папулізм, на гэта ў дзяржавы проста няма грошай. Ну вось, а кружыць там 1000 лайкаў. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблено» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе польскі на так. Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Сыркі пан-сэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Давай пераходзіць да еўрапейскіх стандартаў атрымання грамадзянства. Калі мы зазірнем у законапраект, які накіравала Права і справедливасць у Сейм, то даслоўна недзе на самым пачатку мы пабачым тое, што трэба прывесці заканадаўства адносна грамадзянства ў Польшчы да стандартаў Еўрапейскага Саюза, якія нібыта недзе там агульна прынятыя. Ось, хаця гэта, конечно, неправда. Ось, але можам, скажем так, зазірнуць, што можна лічыць гэтым самым стандартам. І калі мы паглядзім на статыстыку па іншых краінах Еўропы, то ў сярэднім, калі так сумаваць, так, грамадзянства краіны ў краінах Еўропы можна атрымаць прыкладна праз 7 до 10 гадоў ад моманту пераезду ў краіну. Пры гэтым некалькі месяцаў таму выплыла статыстыка Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы, так, якая паказвае, што 99% людзей, якія 99, ось, лічба сур'ёзная, 99% людзей, якія атрымліваюць польскае грамадзянства, перад атрыманнем пражылі ў Польшчы мінімум 8 гадоў. То бок, ось нават гэтыя лічбы паказваюць, што Польшча насамрэч ужо месціцца ў нейкім, скажем так, залатым стандарце, так. Акрамя таго, ёсць жа іншыя таксама патрабаванні, так, якія ёсць да кандыдатаў, бо недастаткова проста пражыць у краіне. Трэба яшчэ там адпавядаць нейкім залатым стандартам, ось, каб стацца сапраўдным сумленным польскім грамадзянінам. Вось, і мы вырашылі паглядзець, а што яно у суседзяў, так? І я прасвясціў заканадаўства некалькіх суседніх краін, вось, таксама і не вельмі суседніх, напрыклад, моя улюбёная рубрика «Што там у Великабрытаніі». Ось, і першая краіна, на якую варта зазірнуць, гэта галоўны партнёр, стратэгічны партнёр Польшчы, што б не казалі правыя польскія палітыкі, гэта Германія. Ось. Як бы яно камусьці не падабалася, але гэта галоўны гандлёвы партнёр, гэта сапраўдны саюзнік, ось. Пры гэтым саюзнік вельмі цярплівы. Ось, яны не звяртаюць увагу на тое, што тут кажуць пра Германію ў польскім палітычным дыскурсе. Дык вось, перад 24 годам у Германіі было яшчэ даволі старое заканадаўства, дзе патрабавалася каля 11 гадоў разам, ось, калі злічыць, каб атрымаць нямецкае грамадзянства. Але ў 2024 годзе была ўведзеная новая працэдура. 5 гадоў. 5 гадоў, і да гэтага трэба дадаць адміністрацыйную працэдуру, якая, а мы ведаем, што Германія таксама любіць бюракратыю, ось, там таксама можа цягнуцца, у некаторых выпадках нават да 2 гадоў. Ось, таму, скажем так, 6, прыкладна да 7 гадоў трэба пражыць у Германіі ад моманту пераезду ў краіну да моманту фактычнага атрымання грамадзянства. Пры гэтым у гэтым законе была яшчэ одна такая цікавая лазейка, быў так званы турбарэжым. Для людзей, якія паказвалі, што яны надзвычай зінтэграваныя з нямецкім грамадствам, была турбасцежка. Можна было цягам 3 гадоў атрымаць. Што азначала гэтая турбасцежка? Трэба было, па-першае, даказаць, што ты валодаеш нямецкай мовай на вельмі добрым узроўні, на ўзроўні C1. Ось, і гэта ўжо лічылася проста неверагодна надзвычайным узроўнем. Таксама, акрамя гэтага, трэба было займацца валанцёрствам ці прымаць удзел у нейкіх там нямецкіх арганізацыях. То бок паказаць, што ты адчуваеш сябе сапраўднай інтэгральнай часткай нямецкага грамадства. Але гэтую норму якраз скасавалі, прыкладна праз паўгады пасля таго, як прынялі. І ў дадзены момант 5 гадоў плюс адміністрацыйная працэдура, а калі гаворка ідзе пра ўзровень валодання мовай, B1.
Зазірнем на іншых наших суседзяў. Коханы піпічкі, ось, то бок Чэхія. На дадзены момант там усё выглядае крыху даўжэй, аніжэлі ў Польшчы. Цягам прыкладна 10 з паловай гадоў ад моманту пераезду чалавек можа атрымаць чэшскае грамадзянства. Пры гэтым, калі гаворка пра ўзровень валодання мовай, таксама B1, то бок тое, што на хвілінушку ў дадзены момант у Польшчы прынята, так? Ось, зазірнем у Літву. Ось, там тое самае прыкладна, што ў Чэхіі. Прыкладна 10-11 гадоў, і ты ўжо радасны, шчаслівы грамадзянін Літоўскай рэспублікі. Ось, і ўзровень валодання мовай таксама B1. Ось. Ну і апошні прыклад, каб ужо не грузіць вас дакладнымі лічбамі, а я гэта вельмі люблю, на жаль. Ось, гэта моя любімая рубрыка «А што там у Великабрытаніі?». Ось, здавалася б, так, краіна, якая з'яўляецца часткай вялікай шасцёркі, так? Ці сямёрка яна там зараз. Але не з'яўляецца часткай еўрапейскай сям'і. Не з'яўляецца, так, яны сказалі ад'ёс, ось, і аб чым вельмі моцна шкадуюць цяпер. Ось, але здавалася б, так, брытанскі пашпарт адзін з наймагутнейшых, так, Великабрытанія для шматлікіх краін, пакуль яны не пабывалі там і не пабачылі на ўсё ўласныя вочы, як такая краіна, падаецца такой краінай мары, дзе ўсё ружовае, ось, і ўсе неверагодна багатыя. Крацей, у Великабрытаніі падыход вельмі лагодны. 5 гадоў. 5 гадоў да атрымання статусу Indefinite Leave to Remain, то бок ПМЖ. Ось, пасля чаго праз год ты можаш ужо падавацца на грамадзянства. Валоданне ангельскай мовы B1. Ось. Пры гэтым падыход да экзамену вельмі лёгкі, вельмі просты. Ось, таксама трэба здаць экзамен на грамадзяніна, так, тэст. Там, калі я не памыляюся, каля 40 пытанняў, але гэта сапраўды не вельмі складана. Ось, я ведаю людзей, некалькіх чалавек, якія праз гэта ўсё праходзілі, гэта ўсё бачыў на ўласныя вочы, і яны без праблем далі сабе з гэтым рады. Ось, што цікава ось, у брытанскім прыкладзе, што цягам гэтых 6 гадоў можна адсутнічаць у краіне 450 дзён. Разумееце, так? Ты 1,5 гады. 1,5 гады. Пры гэтым, што важна, брытанцы, яны такія добрыя людзі, яны не залічваюць у дні, калі ты адсутнічаў, тыя дні, калі ты выязджаў ці прыязджаў. То бок дзень выезду ці дзень прыезду, ён не залічваецца. Ось, то бок сапраўды падыход неверагодна лагодны, так нашмат лагаднейшы, аніжэлі ў Польшчы ў дадзены момант. Вельмі шмат дыскусій ідзе вакол валодання польскай мовай, так? І мы ў падкасці казалі таксама, і згодна з тым, якія інсайты выцякаюць у публічную прастору, урад задумваецца над тым, каб падняць гэтую планку валодання польскай мовы да ўзроўня B2. Ось, дарэчы, у нас ёсць чалавек, які чакае вынікаў, так? Чакае вынікаў. Крыху пазней распавядзеш пра свой досвед. Ну, праз 2 месяцы, напэўна. Не, але можаш распавесці людзям. Так, распавядзеш людзям, як выглядае экзамен на B2. Ось, B2, так, права і справядлівасць увогуле хоча C1. Ось, то бок, разумееце, C1 гэта... Калі б мне сказалі, як можна пісаць ўзровень валодання C1, то я б сказаў, што гэта такі акадэмічны ўзровень. Ось, то бок, чалавек, які, напрыклад, вучыўся ў Польшчы, ось, ці то хадзіў у школу, ці там парочку гадоў хаця б, ці, напрыклад, адвучыўся хаця б на бакалаўра 3 гады, ось, на дзённай форме, і размаўляў, меў сяброў сярод польскіх студэнтаў, то вось у яго будзе C1. То бок, гэты ўзровень дасягнуць даволі складана, і не кожнаму будзе лёгка, так? Ну, бо, вядома, у кожнага чалавека розныя здольнасці да розных моваў. Дык ось, калі вярнуцца да ўзроўню B2, то ёсць такі 3 краіны ва ўсёй Еўропе, якія патрабуюць ўзровень B2. Першы з іх гэта Францыя і Венгрыя, і ёсць яшчэ адзін цікавы прыклад, гэта Данія. У Даніі няма вось гэтай нумерацыі ўзроўняў, тыпу там B1, B2 і так далей, ён у них называецца па-свойму, гэта іхні свой экзамен, ось яны як сапраўдныя вікінгі выдумалі сваю сістэму. Ось, і, карацей, у іх, калі пісаць узровень валодання, які яны патрабуюць, гэта нешта на памежжы паміж B2 і C1. То бок гэта сапраўды
высокі ўзровень. Ось, у мяне ёсць адзін знаёмы, які з паўгода таму здаў гэты экзамен, і ён рыхтаваўся вельмі сур'ёзна. То бок, разумееце, права і справядлівасць са сваёй прапановай ўзровень C1 влазіць вельмі далёка па-за які-кольвек, як гэта сказаць. Па-за ўсе патрабаванні. Па-за ўсе ўвогуле нейкія залатыя стандарды, прынятыя ў Еўрапейскім Саюзе. То бок, фактычна, калі стасаваць да ўсіх кандыдатаў патрабавання валодання на ўзроўні C1, гэта азначае проста зачыненыя дзверы. Ну і больш за тое, ладно, мы, славяне, нам яшчэ умоўна проста, але для ўсіх астатніх гэта фактычна... Дарэчы, вось гэтыя патрабаванні з тым, каб падняць узровень, яны вось і маюць фактычна адна са схаваных мэтаў, пра якую публічна не кажуць, гэта тое, каб адсейваць не славян. Я нагадаю вось той дакумент «Міграцыйная стратэгія». Ось, яшчэ раз паўторю, ён сапраўды існуе. Ось, я сапраўды яго бачыў на ўласныя вочы, гэта не мая выдумка. Ось, там правым тэкстам, калі у яго ўчытацца і прачытаць яго са зразуменнем, ось, і так асэнсаваць крыху, то разумееш, што у гэтым дакуменце створаныя падставы дзеля таго, каб прывілегіраваць беларусаў і украінцаў. Так, бо там пра беларусаў і украінцаў кажацца наўпрост. Дарэчы. Я просто хацеў дадаць, што акрамя не так, што калі мы кажам не славяне, гэта не толькі нейкія людзі з далёкіх краін, якія могуць падавацца камусьці непрыемна, хаця гэта не так. А гэта, напрыклад, амерыканцы, брытанцы. Калі вось падагуняць гэту частку, я хочу пераходзіць да дыскусіі. Мне вось нешта думаю, што парафайціць. Я загрузіў людзей лічбамі. Важны дысклеймер, пра які я казаў на канцэрце, але скажу яшчэ раз. Калі ласка, стаўце да дыскусіі як да сімуляцыі. Мае словы не азначаюць, што я не хачу атрымаць польскае грамадзянства. Роўна наадварот. Але вы ўсё роўна напішыце ў каментарах, ці атрымалася ў мяне ці ў Кірыла пераканаць вас атрымліваць ці не атрымліваць польскае грамадзянства. Што зараз будзе адбывацца? У нас будзе жорстка... Слухай, калі б я працаваў ва ўніверы, мяне б студэнты ненавідзелі. Я быў бы тым старым дзедам прыподам, які прыходзіць і таўкае нейкую нудную лекцыю. Ты б не паспяваў даваць хатняе заданне. Таму цябе прыбілі. Глядзіце, зараз будзе адбывацца дыскусія на тэму, чаму варта ці не варта атрымліваць польскае грамадзянства. У гэтай дыскусіі вас прашу слухаць і накідваць аргументы за ці супраць. Калі ласка, проста прапісвайце, ці гэта аргумент за ці супраць. Тут будзе агульны збор. Пакуль мы будзем дыскутаваць, думайце пра тое, з кім вы пагаджаецеся, з кім не, і наколькі ўвогуле гэта вас пераконвае. Карацей, 2 хвіліны на тэзіс, хвіліна на адказ, хто што думае. Добра. А чаму на аргумент 2 хвіліны на адказ? Наадварот павінна быць. Не. Все як на прэзідэнцкіх дэбатах. Кирилл, калі хочаш жартаваць пра Кирилл 2035, то... Так, просто так мы вам і сказалі, што ідзе патаемная падрыхтоўка да моей намінацыі. Як ты любіш казаць, пре-кампанію? У прэзідэнта Рэчы Паспалітай Польшчы. Дзякуй. Калі атрымаеце польскае грамадзянства, абавязкова галасуйце за мяне. Выбарчыя плакаты ў мяне ўжо падрыхтаваныя. Так, атрымаем яшчэ грант ад Сораса і можна пачынаць. Ты мне не клікуеш свой штаб, дарэчы, пакуль што. Окей, ладно, мы пачынаем гэтыя дэбаты. Ці ўвогуле патрэбнае польскае грамадзянства беларусам? І першы аргумент будзе супраць. Ну і адразу. Стоп, яшчэ дисклеймер кароткі. Я буду супраць таго, каб атрымаць польскае грамадзянства. Кирилл будзе за тое, каб атрымаць польскае грамадзянства. Я ж паляк. Адразу попрашу трымаць у галаве, калі ласка, што не ўсё то, што я кажу, я прям моцна верю в гэта. Вось. Але, магчыма, здавацца будзе не так. Беларусы не павінны атрымаць польскае грамадзянства, бо калі ты атрымліваеш польскае грамадзянства, ты фактычна перастаеш быць беларусам. Ты даеш прысягу Польшчы, і пашпарт гэта не проста дакумент, які спрашчае табе візы, не ведаю, жыццё ў Польшчы. Ты фактычна кажаш, што ты грамадзянін. І будзеш абараняць інтарэсы польскай дзяржавы. Канешне, можна рабіць такі твар, як ты зараз, Кірыл, і казаць, што гэта проста папера, але гэта так не працуе. Усё ж такі жыццё будзе ставіць цябе ці мяне, ці ўсіх беларусаў, якія атрымаюць польскае грамадзянства, перад пэўнымі выбарамі. Напрыклад, нейкая надзвычайная сітуацыя. І будзе выбар, не ведаю, ратаваць паляка ці беларуса.
І ты, як паляк, нельга яшчэ, павінен ратаваць менавіта паляка, бо ты ўжо паляк, і прысяга была польскай дзяржаве. І для цябе Польшча на першым месцы. Нельга сядзець на 2 стулах адначасова. Таму, каб не ставіць перад сабой такія пытанні, проста не варта атрымаць польскае грамадзянства, калі чалавеку залежыць на будучыні Беларусі. А теперь выключите, коли ласка, камеру. Ходи сюда. Хвіліна на адказ. Мікіта, засікаем. Па-першае, адразу бачна, што чалавек не вучыўся ў польскім ВНУ, бо калі паступаеш у польскае ВНУ, першае, што ты робіш пасля таго, як складаеш паперы, ты падпісваеш прысягу на вернасць Рэчы Паспалітай Польскай. Вось. Я памятаю, што калі мы толькі прыехалі і нам далі гэта паперачак, то наша групка беларусаў, якія вось прыехалі па праграме Каліноўскага, мы пайшлі граміць дэканат. Ось. Нас супакоівалі ўсім дэканатам і угаварылі, сказаўшы нам, што вы падпішыце, гэта проста фармальныя вымаганні. Ось. Калі вярнуцца да ўтраты беларускай ідэнтычнасці, ось, бо гэта ты меў хутчэй за ўсё на ўвазе, то грамадзянства гэта не нацыянальнасць. Ось, маю нацыянальнасць ніколі не будзе вызначаць грамадзянства. Я магу быць польскім грамадзянінам, але пры гэтым да канца жыцця заставацца беларусам і культываваць беларускасць і ў сабе, і сярод іншых людзей. Ось. Я готовы да дэбату. Дакладна 59 секунд. Пакуль не зразумеў. Цяпер твой першы аргумент за. Зноў 2 хвіліны. Мой першы аргумент – гэта базавае пачуццё бяспекі. Ось. Калі мы паглядзім на піраміду Маслоў, так, то мы там пабачым, што на самым дне ось, знаходзіцца ежа, вада, карацей, такія фізіялагічныя патрэбы, а на другім узроўні знаходзіцца бяспека. Але калі мы паглядзім на іншую версію гэтай піраміды, так званую піраміду беларусоў, ось, то там вось гэтая стабільнасць, мы ж усе за стабільнасць, ось, там гэтая стабільнасць і бяспека знаходзіцца на самым дне, то бок гэта фундамент, база і грунт. Ось, я праходзіў усю гэтую сцежку, праходзіў усе магчымыя этапы легалізацыі ў Польшчы, і я ведаю, як гэтае пачуццё важнае і наколькі лягчэй жывецца, калі ты гэта паперак атрымліваеш. Без бумажкі ты букашка. Окей. Я магу ўжо браць час на адказ. Агулам я ўсё разумею. І бяспека гэта важна, і ў сваім наступным аргуменце я буду казаць якраз пра пытанне бяспекі, чаму не варта атрымліваць праз гэта. Але пытанне бяспекі замыкае ўжо сталы побыт. То бок калі ў цябе ёсць карта ці доўгатэрміновага там вось гэтага ПМЖ, карацей, ці карта сталага побыту, усё, ты ўжо абаронены, ты не можаш казаць. Прабач. Ты ўжо абаронены. То бок, цябе не выкінуць з краіны, у цябе ёсць усе правамагчымасці, ты не можаш галасаваць, ну, гэта не вельмі прыемна. Але затое ты не павінен как бы прысягаць іншаму грамадству. Дарэчы, я таму і не вучуся ў ВНУ, каб не прысягаць, разумееш? Вось, таму я думаю, што не, ўсё ж такі не варта, бо бяспеку можна закрыць ужо вось такімі момантамі, тыпу атрымаць карту сталага побыту, і гэтага дастаткова для поўнай бяспекі. У цябе ўжо ёсць НФЗ, калі ты плаціш падаткі, у цябе ўсё ёсць. І таму не ведаю. Конечно, грамадзянства прикольна і... Ну і ўсё. І ўсё. Выключыце яму мікрафон. А магу я нешта дадаць? Не. Ну фармат не такі, прабачым. Карацей, теперь можно запускать... Я буду писать комментарии под этим выпуском. Побачишь. Все, час на мой аргумент. Калі ты сам сказаў пра бяспеку, я працягну гэтую сцежку, бо бяспека сапраўды гэта вельмі важна. І мой аргумент у тым, што калі ты становішся грамадзянінам Польшчы, то цябе вызовуць у войска. Магчыма, яшчэ 5 гадоў таму, калі паказалі гэты аргумент, я пакруціў у вісках, бо якая вайна? Але зараз у актуальным кантэксце, нядаўна прэм'ер Дональд Туск сказаў, што праз 2-3 месяцы Расія можа напасці. Зразумела, што ў яго свае прычыны гэта казаць і такога хутчэй за ўсё не адбудзецца, але відавочна, што вайна мае не нулявыя шансы пачацца. І Польшча, калі Расія нападзе на ЕС, будзе глаўным супернікам на ўсходняй вось гэтай частцы. Таму мяне могуць прызваць, і якая тут бяспека? То бок, окей, я приехал, и меня одразу кинули в окоп, я зразумела, не умею воевать. И все, сами поляки кажут, что они будут держать с краины, а я что, буду сидеть в окопе, бронять Польшу, не свою краину навод? Як это так? Я все.
Па-першае, мяне не прызавуць, у мяне астма і пласкастопія. Па-другое, Дональд Туск казаў 2 гады таму, што праз 2 месяцы будзе устава ў звёнках партнерскіх, яе дагэтуль няма. Вось, і як шмат чаго яшчэ. 100 канкрэтаў. Вось, можам дадаць гэта да аднаго з канкрэтаў. Вось, а калі ідзе гаворка пра вайсковую павіннасць, так, фактычна ў Польшчы дзейнічае устава о аброне вайчызны. Ось, яна была прынятая некалькі гадоў таму, прынятая яшчэ ўрадам права і справядлівасці. І так, фактычна, кожны польскі грамадзянін мае абавязак браніць Польшчу ад іншаземнай навалачы. Ось, ці датычыцца гэта людзей з падвойным грамадзянствам, ці з 2 грамадзянствамі. Ты не падлягаеш прызыву ў выпадку, калі ты жывеш па-за межамі Польшчы, але з'яўляешся польскім грамадзянінам. Пры гэтым увогуле няма аніводнага слова пра людзей, якія маюць двайное грамадзянства і, напрыклад, другое грамадзянства належыць да краіны-агрэсара. Ось, то бок гэты пункт таксама вельмі неясны. Ось, і я буду пісаць каментары пад гэтым выпускам. Побачыце, я туды прыйду, сур'ёзна. Цяпер я наб'ю нам 10 000 праклятаў сваімі каментарамі. Цяпер твой другі аргумент за. Што там у мяне было? Ось. Так, другі аргумент за. Ну, польскае грамадзянства, гэта ж не толькі грамадзянства польскае, так? Гэта яшчэ і грамадзянства Еўрапейскага Саюза. А што ідзе за грамадзянствам Еўрапейскага Саюза? Тое, што вы атрымоўваеце ўвесь пакет правоў. Ось. Сядзіце вы сёння з намі тут у Цэнтр-блокале у цэнтры Варшавы, а хочаце заўтра адкрыць рэстаранчык у слаўным горадзе Порта, так, і прадаваць шыкоўнейшы партвейн, так, уласнаручна. І вы можете гэта зрабіць. Вы можете паляцець і проста адразу з аэрапорта паехаць у партугальскі ўжанд і адкрыць сваю ўласную фірму. Акрамя ж таго, польскае грамадзянства, ось ты казаў пра сталы побыт, і ты там памыліўся. Ось, цябе могуць паставіць сталага побыта, цябе могуць выкінуць з краіны, калі ты яшчэ не грамадзянін. Ось, з грамадзянствам гэтага зрабіць не могуць. Як выдатнейшы такі вельмі прыземны прыклад – пакупка нерухомасці. Ось, ці не грамадзянін можа без праблем купіць кожную нерухомасць у Польшчы? Не можа. Ось. А калі, дарэчы, у вас з'яўляюцца нейкія праблемы, то вы ведаеце, дзе звяртацца, так? Кампанія пра кампанях. Зніжка на рыэлтарскія паслугі з промакодам зроблена. Ось, давайте, разбурай. Минута пошла. А я, дарэчы, хацеў сказаць, што па-першае, калі ёсць нейкія праблемы, сапраўды можаш звярнуцца ў кампанію пра кампанях, ты правільна сказаў. Гэта не да мяне, калі што. І другі момант, што да няма ў беларусаў праблемаў з набыццём жытла. Толькі калі там ужо пытанне зямлі з'яўляецца... А ты спрабаваў па межнай зоне набыць? Перашкаджаць. Суддзя, мінус балкай, ласка. Ну, звычайна, калі няма пытання зямлі, і ўсё ж такі можна калі-нікалі атрымаць дазвол на пакупку. Вось. Таму гэта не аргумент. Па-другое, я згодны. База, я з табой згодны, што пашпарт дае магчымасці, але пры гэтым таксама карта сталага побыту польская таксама дае табе магчымасці потым жыць у іншых краінах ЕС і працаваць там і адкрываць бізнес. Ты можаш памяняць сваю карту на карту іншай краіны. Всё, гэта вельмі проста. Я прыдумаў каментары. Таму ты адкрываеш бізнес, атрымаў карту тут, паехаў у Партугалію, адкрыў кавярню, робіш свае паштэйшы. Я прыдумаў каментары, карацей. Сачыце. Ставце сабе гэты званочак, там такі вось, калі будзе апублікаваны гэты выпуск, я там буду. Ну і што? Чакай. Мой трэці раунд, фінальны, і мой трэці аргумент, ён такі, ведаеш, ты ў юрыдычную плоскасцю тут ходзіш, і ён такі таксама юрыдычны экзістэнцыйны. Што, как бы, можна атрымаць польскае грамадзянства, але для Беларусі ты назаўсёды застаешся грамадзянінам Беларусі, калі ты сам не адмовішся. А фактычна, гэта вельмі складаная доўгая працэдура, і ты не можаш адмовіцца ад беларускага грамадзянства, мо як бы беларусам нарадзіўся. Все ведаюць. Вось. І пытанне ў тым, што гэта закрывае некалькі сцежак і не адкрывае новыя. То бок, напрыклад, калі мы думаем пра палітычную кар'еру, напрыклад, ты у новай Беларусі нейкай прыўкраснай Беларусі будучыні, то ты не зможаш быць кандыдатам, бо ў цябе ўжо ёсць іншае грамадзянства. Так нельга, на жаль.
По-другое, напрыклад, калі я вырашу такі весь класны прыгожы грамадзянін Польшчы прыехаць у Беларусь і сказаць: все, я новы чалавек, чэсць wszystkim і так далей. Яны такі: не, ну сядай, ты грамадзянін Беларусі. Сядай, да. Вось, так не працуе. То бок яно фактычна не абараняе мяне ў Беларусі, а можа стварыць дадатковыя палітычныя праблемы праз тое, што я грамадзянін Польшчы, там нейкай іншай дзяржавы і гэтак далей. Зразумела, што менавіта ў Польшчы гэта не такая ўжо праблема, але экзістэнцыйна, калі мы думаем пра будучыню ў Беларусі, хочам кудысьці вярнуцца, то гэта таксама стварае небяспеку для нас і патэнцыйныя юрыдычныя праблемы. Я цяпер зразумеў, чаму ты патрабаваў 2 хвіліны на падачу аргумента. Ось, і толькі 1 хвіліну на адказ. Ну, ты, конечно, загнул. Так, калі ласка, принесите нам водочки. Ось, бо мы тут з гэтым філасофскім пытаннем не разберемся цягам 1 хвіліны. Ось, але, ну, па-першае, я скажу табе, што я просто выдатнейшы доказ таго, што можна жыць у 500 кіламетрах ад Менску 20 гадоў і не быць там адзін раз. Ось, таму пытанне, ці я вярнуся ў Беларусь, яно такое, скажу так, не вельмі актуальнае. Ось, а ці захачу я стаць прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь, ось, то я хутчэй стану прэзідэнтам Рэспублікі Польшча. У мяне ўжо трывае выбарчая кампанія, дарэчы. Ты сам з'яўляешся сведкам. Таму для мяне гэта аргумент, не аргумент. Для меня твои слова аргумент в мою пользу. Все, до речі, твой час на... Так, у меня ще третє було. Ось, так, ну і третє питання. Ну, у нас все ж таки подкаст про польську політику. Ось, і ключове слово тут політика. Ось, тому для мене гэта сапраўды вельмі важна. Гэта палітычныя правы. Пры гэтым, як, ну, по-польску кажуць, боже, як гэта было? Это твое белорусское громадянство. Активное и верное право выборче. Так, то бок активное и пассивное выборчее право. Так, то бок ты можешь идти голосовать, и ты можешь, и ты маешь право идти голосовать, и ты маешь право быть обраным. Так, и при этом громадянство дае табе вось гэтую пачуццё голосу. Ось я вельмі добра памятаю, калі першы раз удзельнічаў у польскіх выбарах. Гэта былі лакальныя выбары, тады абралі Часкоўскага на прэзідэнта Варшавы ў 18 годзе. Ось, і гэта пачуццё было сапраўды вельмі файным, бо я галасаваў, я ведаў, што мой голас нешта значыць. І, дарэчы, заахвочваю таму беларусаў атрымліваць польскае грамадзянства, бо можна сабе ўявіць, што недзе там у нейкай не вельмі далёкай перспектыве з'явіцца нейкі польскі палітык беларускага паходжання. Не абавязкова гэта будзе прэзідэнт, ось, і хутчэй за ўсё гэта будзе не прэзідэнт, але, напрыклад, нейкі дэпутат, альбо, можа, нават міністр, ось, міністр унутраных спраў, напрыклад, ось, адказны за міграцыйныя пытанні. Ось, ён будзе беларусам, і ён зможа, скажем так, акцэнтаваць увагу на праблемах беларускай супольнасці ў Польшчы. Шчыра захацелася ўспрыняць гэта як пагрозу. Вітаначкі Славаміру Мэнсону і ўсе кампаніі. Вось яны ж хацелі міністра ўнутраных спраў. А цяпер хочам мы. Слухай, агулам файны аргумент. Я з ім згодны. Адзінае, што я думаю, што патрэніраваць вось гэтую дэмакратычную мышцу можна нават у галасаваннях падкаста зроблена. Тут галасы людзей таксама ўлічваюцца, мы вас чуем. Так, дарэчы, у нас дэмакраты, ось, у нас на нашых сустрэчах заўсёды. Мы чуем тое, як вы галасуеце па пытанках. Трэнуем дэмакратычныя мышцы разам. Так, вось. Групавыя заняткі. Таму не абавязкова для гэтага атрымаць польскі пашпарт. Мы лічым вашыя галасы нават без польскага грамадзянства. Нехта ходзіць на зумбу, а нехта на зроблена ў Польшчы. Напрыклад. Всё, дискуссия скончена. Похлопайте, ласка. Давайте проведем голосование. Похлопайте, калі ласка, тыя, каго больш пераканаў Кірыл. Похлопайте, калі ласка, тыя, каго пераканаў больш я. Простое, что я лечу гучнасць, я думаю, что я перамог. Лідыя Михайловна, калі ласка, не перабольшвайце. Дякуем за актыўнасць. Вы крутыя. Вы сёння неверагодныя малайцы. Давайте пакуль падышым і вяртаемся назад. Перапынак.